Журналісты тэлерадыёкампаніі «Гомель» атрымалі дзве ўзнагароды рэспубліканскіх конкурсаў на лепшыя матэрыялы ў СМІ. Па выніках нацыянальнай турыстычнай прэміі «Пазнай Беларусь» наша тэлерадыёкампанія адзначана ў намінацыі «Сродак масавай інфармацыі года» – «Тэлебачанне». Перамогу прынеслі праграма «Запрашаем на Гомельшчыну», цыкл фільмаў «Экалогія Гомельшчыны» і выпуск «Добры вечар, Гомель» на тэму развіцця турызма ў рэгіёне. Аўтары і вядучыя праграм Александр Хавейка і Кацярына Жданович таксама сталі пераможцамі ў конкурсе для журналістаў на лепшае асвятленне ў СМІ тэмы жыцця бежанцаў. Дарэчы, удзел у конкурсе, які праводзіла ўправленне Вярхоўнага камісара ААН па справах бежанцаў і міжнароднае грамадскае аб'яднанне «Развіццё», прынялі 27 беларускіх сродкаў масавай інфармацыі. На суд журы было представлено больше, як 70 материалов. Знаете, чаще всего в дипломе указывают имя автора либо компанию-производителя. Однако мне бы хотелось исправить эту несправедливость. Наталья Гончаревич, Ирина Артемова, Дмитрий Родянко, Сергей Лукашук, Евгений Макеенко, Артем Коржицкий, Елена Теленченко, Наталья Белинкова. За этими победами всегда стоит большая творческая команда. В следующем 2017 году наша большая дружная команда планирует продолжать хорошие традиции, радовать вас интересными программами, поднимать актуальные, важные темы, приглашать оригинальных героев в нашу студию. Смотрите нас на телеканале «Беларусь 4» весь следующий год.